канцы 50-х гадоў мінулага сталецця вядомы французскі крытык Андрэ Бланшэ з горычы ў сэрцы узгадаў забытага ўсімі паэта Оскара де Любіч Мілаша, які ўжо як 20 год спачываў на могілках непадалёк ад Парыжу, у цяні прыгожых дрэў загарнай рэзідэнцыі французскіх каралёў у Фонтенбло. Месье крытык агучыў прыблізна наступнае. У 1939 годзе на могілках у Фонтенбло пахавалі невядомага чалавека, які быў адным з найпраўдзівейшых, вышэйшай пробы сярод паэтаў, што пісалі на нашыя ды іншых мовах. Ён быў адным з самых патрабавальных, але прайграў. Аднак прайграў так, як гэта некалі зрабілі Нерваль і Бадлер, як прайгралі Артюр Рэмбо і Поль Верлен, як прайграў Ван Гог. Даруй нам, Мілаш. Наўрад ці гэтыя словы былі пачутыя на радзіме паэта. На Беларусі ягонае імя і па сёння застаецца невядомым. Але і тыя, хто чуў пра Оскара Мілаша, слаба ведаюць ягоную біяграфію, а яшчэ горш літаратурную і філасофскую спадчыну паэта, раманіста, драматурга, мысляра ды прарока, містыка. Оскар Мілаш, што мы ведаем пра цябе сёння? Пра гэта ў нашай перадачы «Лабірынты». Маленькі Оскар любіў гуляць у парку ў адзіноце. Рана ён зразумеў, што адказы на свае пытанні аб упарадкаванні свету ён не пачуе ад свайго харызматычнага бацькі, апантанага вынаходніцтвам тагачасных тэхнічных забавак. Ці любіла яго маці? Дзіўнае пытанне, але ў сваіх вершаваных сімфоніях Оскар Мілаш узгадвае не цяпло матчыных рук. Наадварот, самота, як адзінае шчасце, аднойчы ў дзяцінстве прыйшло да яго ў вобразе жанчыны. Вітаю цябе, о маці мая, самота, калі шчасце крочыла ў ценю маім, калі біліся птушкі радасці ў люстра ночы, калі краскі, калі страшныя краскі юнай спагады душылі маё каханне, а рэўнасць схіляла голаў, каб пабачыць сваё люстраванне ў віне, я згадваў цябе, самота, я згадваў цябе, пакінутая моя. Ты карміла мяне чорным хлебам пакорнасці, дзікім мёдам ды малаком, і шчасны я еў з тваіх рук, нібы верабей, бо ніколі не меў я карміцелька, бацькі і маці, а шаленства ды холад бязмэтна блукалі па доме. Читая воспоминания о его матери, об отце, мне кажется, что вот в эти годы, что он здесь провел свое детство, ему не хватало вот родительской любви. У них у отца и матери была большая разница в возрасте. И как-то мать, видимо, была увлечена своей жизнью. Отец очень мало обращал внимания на ребенка, потому что у него были совсем другие интересы, я бы сказала так. И ребенок был таким одиноким. Вот в моем представлении с его стихов, вот как вот он пишет вот о своих детских воспоминаниях, что вот он любил парки, он любил гулять по садам, по аллеям. И, наверное, вот эта окружающая природа, такая белорусская, чисто, не сильно яркая, не сильно такая эмоционально подавляющая, что ли, наложила отпечаток на все его творчество, на его жизнь.
Аднаго разу Оскар Мілаш прызнаўся свайму сябру ў Парыжы, што ў царстве пачуццяў ён жыў як вязень у 4 глухіх сценах. «Я, верагодна, тэарэтык кахання», разважаў паэт. Магчыма, Мілаш хацеў падкрэсліць, што ў жыцці ён не спазнаў усю моц гэтага пачуцця. Як не дзіўна, у Чарэі пра Мілашаў ведаюць калі не ўсе, то амаль усе. Простыя людзі са смакам перадаюць дзіўную ў сваёй цвёрдай дакладнасці апакрыфічную лічбу 126. Маўляў, столькі у Мілашаў было гатункаў бэзу. Нават распавядае такую трапную дэталь, што ён, калі прыязджаў сюды з Францыі 20гадовым дзецюком, то скакаў вярхом на кані вось да гэтага месца. Очень сложно найти. Вот буквально в последние годы я смогла прочитать несколько его стихов. Вот. А так вот сейчас уже, конечно, говорим, потому вот дети знают, потому что беседы провожу, знают, кто такой Оскар Милош. Кроме того, что он местный уроженец, что он еще великий французский поэт. А до этого информации практически нигде не было. Яшчэ ў Чарэі засталіся даўжэзныя ліпавыя прысады, што вядуць ад краю мястэчка па грэбені пагоркаў на высокую гару, дзе, як кажуць чарэйцы, стаяла альтанка Мілашаў. Што праўда, від ад альтанкі раскрываецца магутны, адсюль відаць амаль всю Чарэю, всё возера і далёкія вёскі за ім. Род тутэйшых Мілашаў належаў да буйных абшарнікаў, бо ім належала ў ваколіцах 30 000 гектараў зямлі. Дзед Оскара, колішні ваяка, якому ў 1831 годзе адарвала нагу рускім снарадам, таемна з Італіі вывез сабе жонку Наталі Тасістра, што паходзіла з роду генуэзскіх патрыцыяў. Бацька Оскара, Уладыслаў, таксама здзівіў публіку, пабраўшыся шлюбам з габрэйкаю Марыяй Розаліяй Розенталь, дачкою настаўніка габрэйскай мовы з Варшавы. Вось у выніку гэткіх сямейных акалічнасцяў 28 траўня 1877 году і нарадзіўся ў прадзедавым фальварку Оскар Венцеслаў Мілаш, гербу Любіч. А праз 12 гадоў яшчэ зусім юнага Оскара бацькі выправілі ў Парыж, дзе і было яму наканавана жыць і тварыць да конца дзён. Паэзія Мілаша адсылае нас немаведама куды. Мы блытаемся ў густых, як бы сімвалічных лесах, не таму, што паэт не ўмеў выразіцца ясна, а таму, што імкнуўся да цьмянага спосабу выражэння. Пра яго аднаго старэйшага калегу сказалі так: перакладаць Маларме з французскай, да вы перакладзіце яго спачатку на французскую з ягонай мовы Маларме. Тое самае можна было сказаць пра Мілаша, спачатку з яго густой, герметычнай, закрытай для разумення мовы, нейкім чынам зразумець, што мелася на ўвазе. Але з іншага боку гэта развязвае перакладчыку рукі. Ты маеш права на смелую інтэрпрэтацыю, бо ніхто не зловіць цябе за руку, скажа: гэта неправда, паэт меў на ўвазе іншае. Літаратурныя крытыкі заўважылі, што першыя паэмы Мілаша былі цынічныя ў адносінах самога факту існавання чалавека. Надзелены ад прыроды вельмі страсным і моцным характарам, малады Оскар адчуваў ва ўсім, што яго акаляла катастрафічную пустату. Ён не марыў, а патрабаваў усёй сваёй сутнасцю глыбокага да вар'яцтва кахання.
Ён вельмі хацеў знайсці самога сябе, свой дом, а ў ім сваё супакаенне. Хтосьці параўноўваў паэзію Мілаша з творамі Томаса Эліота, які таксама пісаў пра самотнага чалавека ў вялікім горадзе. У мяне былі развязаныя як бы рукі. Ёсць паэты простыя, празрыстыя, заўсёды перакладчык ведае і чытач ведае, што паэт меў на ўвазе, але баюся, што гэта не найцікавейшая ў свеце паэзія. Найцікавейшая, мне здаецца, калі як бы паэзія, якая пытанняў пакідае больш, чым адказаў. Можна зразумець яго так, а можна зразумець яго сяк. Я калісьці назваў гэта ўсё птушынай мовай. Паміраючы на схіле жыцця цікава, Оскар Мілаш казаў пераймаць, цікавіцца, пераймаць дзяцей і птушак. Усе астатнія нецікавыя. Па вялікім рахунку, гэта ўсё вельмі дзіцячае і пра дзяцінства. І гэта ўсё напраўду птушыная мова, бо гэта птушка Божая. Ён спявае на сваёй хвалі, і ніхто ніколі не скажа да канца, што ён мае на ўвазе. Наогул, дастаткова толькі пералічыць назвы некаторых працаў Оскара Мілаша, каб зразумець, што хвалявала гэтага чалавека, у якія таямніцы чалавечага быцця ён здолеў зазірнуць. У 1924 годзе пабачыла свет ягоная метафізічная паэма «Арс Магна» – «Вялікае мастацтва». У 27-м – паэма «Таямніцаў». Оскар Мілаш расшыфроўвае Біблію, фармулюе надзвычай важныя і цікавыя для навуковай медыцыны тэорыі, ён адкрывае сваю тэорыю адноснасці і не здагадваецца пра дасягненні Альберта Эйнштэйна. Мілаш адчувае духоўнае сваяцтва з Данте і Гёте, абодвух ён пераклаў. Да ўсіх трох у свой час з'явілася духоўнае сонца. Што можа рабіцца ў душы беспрасветнага песіміста, дэкадэнта, які сваю першую кніжку называе «Паэзія заняпадаў», нават «дэкадансаў» у множным ліку, які усе з аптымізмам сустракаюць новае стагоддзе, а ён 1 студзеня 1901 года, вітаючы 20-е стагоддзе, імкнецца пусціць сабе кулю ў сэрца і дзякуй Богу, што выратавалі. У Мілаша, як модна ў інтэлектуалаў на нашых землях, яшчэ няма ніякай першай сусветнай, а ёсць адчуванне нарастання катастрафізму, нейкай неакрэсленай пагрозы. І тут адначасова з катастрофай як бы містычнае азарэнне. І на гэтай хвалі ён, захлынаючыся словамі, ён перастае пісаць кароткія мініяцюры, ён піша вялікія паэмы, як бы імкнучыся выгаварыцца. Апошні вечар прыйшоў, а з ім хваляванне і бессань і страх, і не мог я твайго прыгадаць імя. Ахоўнік, пэўна, пайшоў у дом святара, бо з зэдліка знікла ліхтарня. Усе нашыя слугі старыя памерлі, іх дзеці усе эмігравалі. Я быў чужаніцам у скошаным доме свайго дзяцінства. У 1933 годзе Оскар канчаткова расшыфроўвае апакаліпсіс святога Яна і паралельна выдае адзін за адным 2 зборнікі літоўскіх казак у сваім перакладзе на французскую мову. Пасля смерці бацькі ў Чарэі Оскар Мілаш варочаецца на радзіму і спрабуе весці тут гаспадарку, аднак праз нейкі час ён назаўсёды пакідае родныя мясціны і толькі зрэдку наведвае бацькоўскі дом да 1917 году.
Што сталася з сядзібай Мілашаў пасля 1917 году? Ветэран вайны, доктар тэхнічных навук, лаўрэат дзяржаўнай прэміі Латвійскай ССР Раальд Раманаў гэтак апісвае першыя подзвігі маладых камунараў Чарэі, што заселі ў колішняй сядзібе Мілашаў. Камунары паелі лебедзей са шматлікіх прудоў і, не маючы ахвоты здабываць дровы ў лесе, што знаходзіўся блізка, папалілі ў печах панскай сядзібы ўсё, што магло гарэць. Краса паркаў і садоў, апетых оскарам, гарэла сінім полымем. Тое, што ад яе засталося, павыкарчоўваў з аднакласнікамі мой бацька, вучань чарэйскай школы, якой перадалі сядзібу Мілашаў пасля самаліквідацыі камуны. Не пакінулі ў спакою і продкаў Оскара. Іхныя парэшткі былі выцягнутыя з родавага склепу і раскіданыя на каталіцкіх могілках. Именно на этом месте было в свое время имение, вернее, как дом, или, как здесь называют, замок пана Милоша. Вот, потому он существовал до войны, и в нем находилась школа впоследствии, когда уже он, уже перешел в собственность власти, этот замок. Ну, а во время войны он был полностью разрушен. И на этом месте построили опять новую школу. Остались несколько ставков из каскада, который был у них, где жили лебеди. Вот, потом остался часть липовой аллеи, часть аллеи сиреневой и склеп, разрушенный склеп Милоши. Вот, наверное, все, что осталось от его бывшего богатого имения Милоши. Чалавек абсалютна альтруістычны і бескарыслівы, як мог ён служыў людзям. Як мог ён служыў сваёй містычнай Літве, якая не мае нічога агульнага так напраўду ні з гістарычным вялікім княствам, ні з літвінамі ў нашым беларускім разуменні, ні з літоўцамі-літувісамі ў літоўскім разуменні. Хоць яны ад яго цікавасці, канешне, выйгралі мацней, чым мы. Калісьці у далёкім Парыжы Оскар Мілаш атаясаміў сваю небесную Літву з адраджэннем канкрэтнай невялічкай еўрапейскай дзяржавы Літвы сённяшняй. І што сіл кінуўся яе бараніць як дыпламат, бараніць яе інтарэсы як амбасадар, як радца амбасады, як дыпламатычны прадстаўнік, і доўгія гады ён гэтым займаўся. У адзін час Мілаш пачаў рэальна ўплываць на знешнюю палітыку зусім маладой дзяржавы. Выступаючы ў Брусэлі яшчэ задоўга да пачатку Другой сусветнай вайны, Мілаш гаварыў аб важнасці прымірэння балтыйскіх краінаў. Ён цвердзіў пра неабходнасць падтрымаць незалежную Літву, што знаходзілася ў сферах палітычных інтарэсаў Польшы і Расіі. Ён будзе названы міністрам-рэзідэнтам і пачэсным радцай дыпламатычнай місіі Літвы ў Парыжы. Аднак Мілаш быў дыпламатам днём, а ўначы містыкам-празорцам. Аднойчы ён падзяліўся сваімі апакаліптычнымі уяўленнямі. Нямецчына раздушыць Польшчу за 17 дзён, спустошыць Францыю, большую частку Еўропы. Яна зойме Літву, што будзе вельмі пакутаваць і дасягне глыбіняў Расіі, адкуль, зрэшты, немцы будуць прагнаныя і коні казакаў пачнуць капытамі таптаць брук на вуліцах Берліна. Мілаш усё болей і болей цягнуўся да Францыі, дзе ўрэшце ён атрымаў грамадзянства. Ён меў багата сяброў сярод палітычнай літаратурнай эліты. З ім мелі шчасце пазнаёміцца, а ў далейшым падтрымліваць перапіску Оскар Вальд, Грам, Аполінер, Поль Валерый. Сучаснікі радаваліся: Мілаш – найпрыгажэйшы падарунак, якім адорыла Еўропа Францыю. Гэта быў вельмі незвычайны чалавек, кароль лесу, на посвіст якога ў знакамітым парку ў Фонтенбло збіралася не адна сотня птушак розных відаў і колераў.
У рамане «Утаямненне ў каханне» Мілаш апісвае, як аднойчы да яго прыйшло разуменне свайго сапраўднага лёсу. Ён убачыў сябе адной з тых абнядоленых душаў, у якіх палымяна-юнацкае ўяўленне спальвае рэальнасць цэлага жыцця. Ён сабраўся з духам і выйшаў на сцэну, і спектакль пачаўся. Убогая трагікамедыя. Што я магу вам сказаць, чаго вы ўжо не ведалі б самі? Я ў ёй заўсёды быў толькі адным з пабочных і самых безаблічных персанажаў. Я і памру, напэўна, так і не пазнаўшы галоўнага героя. Няма нічога цяжэйшага, чым вучыцца галоўнай ролі ў падзеях свайго ўласнага існавання. Ці я кахаў, ці я ненавідзеў. Мне згадваецца, што я часамі смяяўся і плакаў, аднак ніколі я не адчуваў, каб пад маёй рукой білася сэрца, змучанае або ўзрадаванае рэальнасцю. У нейкім сэнсе я жыў толькі дзеля таго, каб было што перажыць. Давяраючы паперы гэтыя пустыя ўрыўкі ўспамінаў, я ўсведамляю, што выконваю найважнейшы акт свайго жыцця. Я быў прызначаны для памяці. Оскар Мілаш памёр у 1939 годзе ў сваім доме. На раніцу клетка, у якой жыла ягоная любімая канарэйка, аказалася пустой. Дзверцы былі адчыненыя. Оскар Мілаш зрабіў свой выбар, як грамадзянін, творца. Зрабіў яго не на карысць Беларусі, якой тады яшчэ не было. Яна толькі-толькі ўтваралася. І ў гэтым выбары Мілаш не адзіны. Ці гатовыя мы сёння з вамі пайсці насустрач гэтай вельмі цікавай і таленавітай асобе? Ці гатовыя мы падараваць часцінку любові гэтаму паважнаму і высакароднаму месье, які аднойчы вырас і пасталеў, але ў душы так і застаўся адзінокім хлопчыкам з Чарэі.